На кніжную паліцу нашай бібліятэкі завітала незвычайная асоба. Гэта была варона. Чаму ж яна незвычайная, спытаеце вы? Дык гэта зразумела з першага позірку. Яна белая. Вы можаце сабе такое уявіць? А яшчэ яна пражыла вельмі доўгае жыццё і ведае шмат цікавых і чароўных гісторый, якія з задавальненнем раскажа і вам, юныя чытачы. Яна пазнаёміць усіх жадаючых з братамі, белым і чорным бусламі, сяброўкамі-ластаўкамі, бясстрашнай пчолкай, няўрымслівым парасём і яго сябрам-кацянём, вясёлымі жарабятамі і іншымі казачнымі жывёламі. Яны ўсе добрыя, спагадлівыя, вясёлыя і адважныя, дапамагаюць адно аднаму, умеюць любіць і сябраваць. Жыць бабуля Варона вырашыла ў магічнай кнізе. Таму, дружа, хутчэй бяры кнігу Тацяны Дамаронак «Казкі бабулі белай вароны з паліцы» і пачынай падарожжа ў казачную краіну. Кожная старонка кнігі – гэта сцежка ў цудоўны свет, дзе вы знойдзеце шмат цікавага і пазнавальнага.